Першай CGI-ледзі, што ўпрыгожыла старонкі зайчыка, стала жанчына-дампір Рэйн, зорка вядомай Бладрэйн. Менавіта яе вобразам у 2004 годзе праілюстравалі 5-старонкавы матэрыял «Gaming Grows Up». Суседкай Рэйн па тым жа нумару стала гераіня файтынгу Mortal Kombat Меліна, натуральна у масцы. Выйшла вельмі сціпла, але поспех быў шалёны. Стары Хью хутка зразумеў, што віртуальныя дзяўчаты цікавяць мужчын не менш, чым жывыя, а часам нават і больш. І спыніць гэты цягнік было ўжо немагчыма. На старонках сталі з'яўляцца гераіні знакамітых франшыз. Адной з такіх гераінь стала Шонді Saints Row. Дарэчы, гэтыя ж самыя здымкі потым дадалі ў наступную частку гульні ў выглядзе постараў. Нават Sony з God of War пакінулі свой унёсак. Жартую. Магло бы быць, але Sony абралі жрицу Пасейдона Гекубу. Справядлівасці дзеля ў самой гульні яна і так хадзіла топлес. Верагодна, таму касплею на яе амаль няма. А вось у траўні 11-га здарыўся сапраўды унікальны выпуск. На старонкі польскага труса трапіла рудая чараўніца Трыс Мерыгольд з серыі пра Геральда. І гэта быў асаблівы выпадак. Да яе гульнявых гераінь друкавалі толькі ў тэматычных рубрыках. А вось Трыс, як жывую мадэль, паставілі на вокладку і з поўнай фотасесіяй. Лайк і падпіска, калі было цікава. Па-па!